Суровая зима з вялікай колькасцю снегу прывяла да павышэння ўзроўню вады ў заходняй Двіне. Верагоднасць вясновай паводкі на тэрыторыі рэгіёна высокая. Гатоўнасць усіх службаў да прыродных катаклізмаў абмеркавалі на пасяджэнні абласной камісіі па надзвычайных сітуацыях. Узняцце ўзроўню вады да небяспечных значэнняў і падтаплення населеных пунктаў чакаюць у гарадоцкім, верхнядзвінскім, міёрскім і полацкім раёнах. Да ратаўнікоў пачалі паступаць звароты наконт падтаплення ў прыдамавых тэрыторый і падвальных памяшканняў. Спецыялісты працягваюць маніторыць гідралагічную сітуацыю і прымаюць меры для арганізацыі бяспекі. Мы уже заблаговременно отработали со всеми службами, начиная от информирования населения, предупреждая о последствиях, которые будут, о заблаговременном подготовке мест в случае отселения. Ведь мы порядка в 2023 году 53 граждан, 14 детей отселяли от домовладений, в которых граждане оказались в трудной жизненной ситуации. Сегодня эта работа продолжается. Сегодня в рамках поручения главы области организованы и проведены проверки готовности в Городокском, Верхнедвинском районах, органов власти, всех соответствующих служб. И если погодные условия сложатся такие, которые сейчас есть, то в принципе мы не ожидаем резкого прироста воды, который может нарушить. Но мы готовы к худшему варианту. Ратаўнікі гатовы аператыўна рэагаваць і ліквідаваць магчымыя надзвычайныя сітуацыі. Для гэтага ў кожным раёне вобласці створаныя спецыяльныя атрады. Ёсць адпаведная тэхніка і абсталяванне. У выпадку пагрозы жыццю і здароўю грамадзян супрацоўнікі МНС неадкладна акажуць усю неабходную дапамогу.